Кніга псальмаў, псальм 12. Кіраўніку хора на актаву, псальм Давідаў. Вырутай мяне, Господі, бо святы знямогся, бо мала стала верных сярод сыноў чалавечых. Хлусліва прамаўляе кожны да блізкага свайго, падступнымі вуснамі з крывадушным сэрцам гавораць. Вынішчыць Господ усе вусны падступныя і язык напышлівы, тых, якія кажуць: языком сваім сябе узвялічым, вусны нашыя пра нас, хто гаспадар над намі. Дзеля ўціскання гаротных ды ўздыхання убогіх паўстану цяпер, кажа Господ, выратую таго, кім пагарджаюць. Словы Господа, словы чыстыя, срэбра, што выпрабавана агнём, ад зямлі ачышчаная, семікратна ачышчаная. Ты, Господі, абароніш нас, і ад гэтага роду навек захаваеш. Бязбожнікі ходзяць навокал, калі нягоднікі ўзвышаюцца сярод сыноў чалавечых.